Вітаначкі, шаноўныя, сёння мы працягваем праходжанне гульні Puzzles для Клеф. Працягваем рашаць загадкі на выспе Утюм. Опс, нет, не новое, а працяг. Выдатна. Мінулым разам мы толькі прыбылі на гэтую выспу, ўжо прайшлі даволі далёка, мы дабраліся да вежы часу, здаецца, так яна называецца, здолелі запусціць на ёй сілкаванне з дапамогай адпаведных крышталікаў і увайшлі ўнутр, цяпер нам трэба запусціць сілкаванне ўнутры. Ну што ж, паглядзім, што тут можна зрабіць. Па-мойму, так, яна можа з нечым прыўзаемадзейнічаць, але я хачу спачатку азірнуцца. Яшчэ з нечым можа ўзаемадзейнічаць. Давайте паглядзім. О, гэта мелодыя лінзы. Окей, а значыць, можа тут узаемадзейнічаць. Яна знайшла новую цыдулку ад сваёй сястры. Знайдзі часткі гэтых драбін, яны будуць табе карысныя. Гадзіннік, кліф гэта ўцёс, альтанка, склад і знак. Здаецца, я ўсё... Спадзяюся, я правільна ўсё зразумела. Гэта падказкі, дзе знайсці часткі. Выглядае на тое, што іх усяго 5. Я мяркую, што калі Крэс намагалася адчапіць трошкі больш частак, яна бы проста развалілася. Окей, значыць, каб уключыць святло тут, мне патрэбна знайсці ў адпаведных месцах гэтыя часткі і... Окей, давайте пашукаем. Так, цыдулка. Вось яна, ўсё пералічаная. Трэця нататка ад Крэс. Калі я ўздымуся вышэй, я здолею дацягнуцца да пераключальніка, які звісае блізка да столі. Мавука, мяу, вітаначкі, ты завітала, я вельмі радая цябе бачыць. Тут, канешне, не котачкі, тут трусачка, галоўная гераіня, але яна таксама міленькая. Дарэчы, мінулым разам, калі... Так, мне падказалі... Давай, вяртайся. Калі мне падказалі, што правільна перакладаць тую палачку, якую Клеф атрымала, гэта дырыжорскі жэзл. Я яго так пераклала. Я думаю, гэта ўсё ж такі палачка, таму дырыжорская палачка, і Клеф назвала яе сваёй магічнай палачкай. Ось. Так, ну што, давайте шукаць. Альтанка, гадзіннік... Я ўжо забыла, дзе там астатнія. Зараз паглядзім. Вось сюды. Так, я разгарну старонку, дзе яна знаходзіцца. Так, яна вельмі мілая. Гадзіннік, уцёс, альтанка, схованка і знак. Ну, значыць, не схованка, а склад. Дзе склад, гэта хутчэй за ўсё маецца на базе склад з крышталікамі. Гадзіннік, магчыма, гадзіннік, які на вежы часу. Альтанка, ну, альтанку пашукаем. Пра што гульня? Гульня гэта квест з загадкамі пра тое, як вось гэтая трусачка прыбыла на выспу, дзе раней жыла з сям'ёй, і яе сястра падрыхтавала для яе загадкі, каб у яе былі забавы, і заадно, я так разумею, каб Клеф, вось гэтая трусачка, галоўная гераіня, дапамагла, я так разумею, ажывіць мясцовую магію ці нешта накшталт таго. Трэба было спачатку, напэўна, да гадзінніка падысці, які вышэй. Ну ладно, вернемся туды пазней, а спачатку я пайду ў склад.
Таму што я дакладна ведаю, дзе склад знаходзіцца, і хаця б хачу паглядзець, як выглядае тая знаходка. Так, давайте увойдем. Справы файна, а твои як? Спяваеш? Ну, на жаль, не ўсё паспела, што планавала нават сёння, але не дрэнна. Думаю, неўзабаве будуць новыя фанфікі. Вось. Так, ой, я выйшла замест таго, каб падскокнуць. Ты захварэла. Лёгкага крыяння табе. Спадзяюся, ты пачуваешся не вельмі кепска і адпачывай лепш і клапаціся пра сваё здароўе. Так, я падхапіла ось прыступка для драбін. Задзяблася кашляць. Ну, я памятаю, калі мы з табой бачыліся, ты кашляла ўвесь час. І ну, шкада, канешне, што так у выніку выйшла, але спадзяюся, ты адпачнеш і табе стане значна лепш. Так. Добренька, адну прыступку знайшлі. І тады спадзяюся, знойдзем. Ну, я хаця бы ведаю, што шукаць. Так, там ноткі. Гульня у цэлым яна вельмі звязаная з музыкай. Напрыклад, вось тая дырыжорская палачка, якую я паказала раней, яна можа... я магу зараз паказаць, вось. Яна выклікае званочкі і можа імі кіраваць з дапамогай гэтай палачкі. І таксама мы час ад часу развучваем новыя мелодыі. Напрыклад, вось першая, якую мы развучылі, яна ўсяго з 3 нот, але яна дапамагае нам вырашаць пэўныя загадкі. І таксама некаторыя месцы закрытыя вось такімі ноткамі, і трэба сыграць на званочках з дапамогай дырыжорскай палачкі, і тады што-небудзь актывуецца, адчыніцца і ўсё такое. Вельмі мілая гульня. На сумерскія загадкі. Слухай, сапраўды, там жа таксама, асабліва ў квесце з аранарымі, патрэбна было граць на адмысловай ліры, каб што-небудзь актываваць. Насамрэч, я вельмі падабаю гэтую ідэю, што музыка дапамагае нешта там актываваць, запусціць, ці наадварот супакоіць. Так, яшчэ адна прыступка, выдатна. Цяпер патрэбна знайсці альтанку. Ці зможа яна адсюль саскокнуць? Супер! Значыць, можна адсюль хуценька спускацца, а не тупаць на іншыя ліфты. Выдатна. Значыць, альтанка. Што там яшчэ ёсць? Ну, вось гэтыя 2 месцы, якія я ведала, дзе шукаць. Альтанка, уцёс і знак. Знак, мабыць, гэта той, дзе напісана як бы накшталт «Вітаем у садзе часу». Яна бегае запаволена, мне здаецца, таму што мне трошкі комп не цягне. Калі я гуляю для сябе, яна бегае крышачку хутчэй. Ну, а з іншага боку, гэта ж ўсё ж такі такая заспакаяльная гульня, так што няхай бегае павольна, чаму не. Так, яна зможа сюды... Так, а як мне цяпер назад падняцца? Вось тут лесіца. Якая альтанка маецца на ўвазе, цікава? Вось гэта альтанка ці не? Я не ведаю, куды я іду. Шчыра. Мабыць, трэба вярнуцца на пачатак лакацыі. Ух ты, а гэта што такое?
Я знайшла механічну птушку. Или чого я на мне? Ладно. Так, я тут малюю поступово драбіни, а птушку... Не, птушку она не позначила поки що. Ну ладно. Ачуняю, пойдем на атракціони, видатно. Тільки ачуняй як слід, каб атрымаць асалоду, як мае быць, а не хварэць. Не спяшайся, дай сабе час ачуняць, вылікавацца як след. Ну і клапаціся пра сваё здароўе, добренька. О, дык альтанка вось яна. Значыць, вось, трэцяя прыступка. Я спадзяюся, яна ж альтанку пазначыла. Добра, добра, мабыка. Лёгкае акаянне табе. Так, гэта была альтанка. Застаўся уцёс і знак. Заворкотали. О, коточки тебе будут ликовать, яны ж гэта ўмеюць. Садзяцца побач з тымі, хто хварэе, і грэюць і варкочаць. Мілыя, цудоўныя істоты. Так, што ж, я тады вярнуся на пачатак. Там, дзе, хутчэй за ўсё, быў знак «Вітаем». Ага, вось гэты знак. Вітаем у садзе Гліцыній. Мне, дарэчы, фанфік ёсць. Ну, не фанфік, а гісторыя пра сад Гліцыній. І што цяпер? Я не бачу. Салікская. Дык можа яна хоча гуляць на ручках? Можа паспрабаваць гуляць адначасова сидячы на ручках, чаму не? Так. Вось у чым справа. Трэба было ўніз скокнуць. Я ўжо і забыла, што так можна скакаць уніз. Не можа сидзець. Актыўная. Ну так, яна ж маладая яшчэ котачка, так? Так, а сюды можна заскокнуць? Не. Пусто. Добренька, значыць, вяртаемся. Застаўся апошні. Апошняя на ўцёсе. А які ўцёс маецца на ўвазе? Кацянятка яшчэ. Цудоўная котачка. Ну, можа, пасталее стане спакайнейшай. 6 месяцаў. Ну так, падлетак яшчэ. Так, уцёс. Значыць, усе астатнія сабраныя і амаль дамаляваныя драбіны. Я зараз паспрабую, мабыць, тут можна недзе спусціцца ў іншых месцах, таму што вось тут, напрыклад, даволі падазроная трава. Яшчэ забываю, што ў гэтай гульні не трэба кіравацца мышкай. Не трымае мышку ў руках. Так, а тут можна спусціцца? Нельга. Ну тады я, напэўна, пашукаю ўцёс у іншым напрамку. Ну, проста прайду ў іншы бок. Так, тут. Ага, вось тут нешта высокае. Яна туды не можа заскокнуць. Тады я, напэўна, пашукаю астатнюю прыступку там. Так, як жа тут... Всё, зразумела, там уже была гэтая... была лесвіца. Зараз я па ёй падымуся. Хаця я ж тут ужо хадзіла. Не бачыла ніякіх прыступак. Значыць, напэўна, гэта не той уцёс. Ну ладно, пойду шукаць у іншым напрамку. А можа, мелася на ўвазе вяршыня гэтай вежы? Ну, ладно, я спачатку схаджу ў іншым напрамку, а потым, калі там нічога не знайду, падымуся на вежу і пагляджу, што там ёсць.
Так, я ж, по-моему, далей яшчэ не хадзіла. Вось гэта сховішча крышталёў. Ага, вось, гэта новы звон, які мне трэба будзе актываваць пазней. Ага. Прылада, якая запускае звон, не працуе. Я думаю, чагосьці не хапае. Ну ладно, тады прайду міма яго і пагляджу, ці ёсць там той самы ўцёс, якога я шукаю. Ну, нейкі ўцёс тут, пэўна, ёсць. Я знайшла нейкі крышталік. А вось і прыступка. Значыць, сапраўды, я знайшла патрэбны ўцёс. Выдатна. Яна дамалявала драбіны, так, і ўсё пазначыла, што ўсё знайшла. І тут, пэўна, нешта схаванае. Ой, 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 ой. Кудысьці правалілася. Крышталікі. Таксама схованка з крышталікамі. Цікава. Нейкія... Ух ты, якую схованку я знайшла. Увесь час я тут хадзіла, і тут было не такое схаванае. Званочак. Знайшла яшчэ адзін званочак. Гэта нейкая майстэрня, і вось тут я бачу накіды цмока, малюнкі з крышталікамі, нейкія механізмы, і мяркую, мне трэба будзе сюды прыйсці, калі я буду ажыўляць тую цмошыцу, якая спіць і не можа прачнуцца. І нейкая яшчэ ўнізня. Цікава, файна. Вау, колькі крышталіка. О, ух ты. Так, я, конечно, могу зараз падняцца, але... Ой, там яшчэ і жетон. Клас. Колькі тут схованак у гэтай гульні. Якая прыгажосць. Што, ходзім далей? Дзе ж я тут апынулася? Цікава, дзе ж я выйду зараз? Так, а ці магу я сюды прайсці? Не, там закрыта. Ну, в сэнсе, няма праходу. І... Ачмурэць! Як я могла здагадацца, што тут можна спусціцца? Значыць, я выйшла недзе каля сховішча з крышталікамі. Супер, то бок вярнулася амаль да самай вежы. Файна. Зараз выключу ліфт і пайду будаваць драбіны, каб падняцца. Чакаю ліфт. Опа, прыехаў ліфт. З крышталікам, які я ўласнаруч сюды ўставіла мінулым разам. Так, яна ж зможа пабудаваць драбіны зараз. Вось, адрамантавала драбіны і можа падняцца. І опа. Вось так значна лепш. Цяпер я магу даследаваць майстэрню. Мяу, мяу, бабка, мяу. Так, даследаваць майстэрню, каб знайсці новыя падказкі. Ну што ж... Вось, гэта ж тоже сімвал, як тая мелодыя, якую я развучыла. Ладно, гэта мелодыя. Значыць, давайте запусцім. Чырвоны, чырвоны, блакітны. Ух ты, што значыць гэтыя лічбы? Гэта шыфр ці пароль? Выглядае на тое, што я бачыла ўжо падобныя.
Так, і гэта выглядае на тыя лічбы, якія напісаны на калонах вежы. І, напэўна, з імі трэба неяк прыўзаемадзейнічаць. Так, што яна напісала тут? Вежа часу нарэшце вярнулася да жыцця. У ёй зноў запаленае святло, і я нарэшце магу паглядзець на майстэрню майстра Персіваля. Майстар Персіваля — гэта той майстар, які зрабіў смочыцу. І ну што ж, разглядуем далей. Гатовая пайсці ў заклад, што Крэс пакінула гэтыя сімвалы для мяне. Што яны значаць? Я, здаецца, больш нікуды не магу патрапіць, хаця магу, канешне, яшчэ раз падняцца па драбінах і што-небудзь пашукаць. А можа, я магу... Не, далей не магу, там столь. Вось, тут жа драбіны, я адразу не заўважыла. Я магу спусціцца ніжэй. Яшчэ нейкая падказка. Фатаграфія ад Крэс. Гэта нейкая новая мелодыя, якую трэба сыграць вось каля гэтага пня. Ну так, напэўна, гэта пень. Яе наступная загадка. Што ж, трэба вывучыць... Трэба вывучыць новую мелодыю і скарыстацца ёй. Мне патрэбна знайсці адпаведныя сімвалы. Што ж... Ну ладно. Цікава, дарэчы, што там каля калоны яшчэ пазначаныя месяц, сонца, месяц, сонца. Моя сестра пакінула мне фотаздымак замест ліста ў гэты раз. Я думаю, што гэта камень дрэва. Гэта выглядае як маленькае выступленне на вельмі маленькай сцэне. Ну так, то бок яна нават намякае нам, што трэба сыграць гэтую мелодыю на гэтым камлі. На тым, што засталося ад камля. Што ж... ці змагу я тут саскокнуць? Канешне, калі б гэта не была гульня, лепш так не рабіць. Я ж недзе бачыла гэты камель. Недзе дакладна бачыла, толькі не запомніла, таму як не прыдала яму ўвагі. Так, ён быў тут ці недзе раней? Вось што цікава. Мабыць, раней. Ці можа... Ладно, раз я ўжо сюды дайшла, прайду яшчэ трошкі. Далей ўжо... Хаця, далей ўжо прыйдзецца саскокнуць. Можа і далей саскокнуць, ці лепш не трэба. Не пускай далей. І што ж гэта за каменьчык? Ці спатрэбіцца мне потым? Добренько, тады вяртаюся і іду ў іншым напрамку шукаць той пень. Так. Якія класныя тут лакацыі, такія прыемныя па дызайне і шматузроўневыя. Просто шикарно. Я шчыра ў захапленні ад гэтай гульні. Яна такая далікатная. Вось менавіта далікатнае слово падыходзіць. Самае то, каб... Нават, я б сказала, каб ацаліць душу. Просто цуд.
Так, я могу тут спуститься, хотя на воштах. Лучше за все камель буде недзе звонку. Вось ён, вось знайшоўся. Та-дам! І цяпер мне трэба сыграць тую мелодыю. Зараз я яшчэ раз на яе пагляджу. Так, куды мяне адкінула? Вось яна. Чырвоны, фіолетавы, жоўты, фіолетавы. Добра. Чырвоны, фіолетавы, жоўты, фіолетавы. Ай, яна правалілася ў пень. Ух ты. Гэта металічная ручка ці металічны малаток. Металічная ручка. Гэта, хутчэй за ўсё тое, што я мушу знайсці. Выглядае як рычаг або ручка. Што ж, раз мы ўжо сюды патрапілі, то трэба і агледзецца. Бо тут, пэўна, ёсць што яшчэ паглядзець. Ух ты, гэта нейкі куфар? Клас. Куфрыкі мы любім. І яшчэ адзін жетончык. Прикольна, што яны часам вось проста стаяць пасярод нейкага схаванага пакоя. Ну, пэўна ж, Крэс яе сястрычка адмыслова для Клев пакінула. Цікава, для чаго будуць патрэбныя гэтыя і жетоны, і жетоны, і званочкі, якія яна збірае. Ну, даведаемся рано ці позна. Так, значыць, мне патрэбна... Ручка, хутчэй за ўсё, запускае той механізм, бо там жа пасля таго, як Клев зняла тую цыдулку ад Крэс, засталася нешта накшталт дзірачкі. Вось, і засталося толькі знайсці правільны код. Значыць... над калонамі яшчэ лічба ўнізе, а наверсе сонца або месяц. Зараз паглядзім, значыць, 2 сонца, 7 месяц, 2 сонца, 4 месяц, 9 сонца. Окей. Вось 2, напрыклад, але наверсе чамусьці там пазначанае сонца. Там пазначанае сонца, але ж там наверсе месяц. Ці яна трошки зламаная. Не, трэба адраматаваць. А як туды дабрацца, каб адраматаваць? Всё, зразумела. Вось, там ёсць па 2 калоны. На адной месяц, на другой сонца. І мне патрэбна вось гэтае там, дзе сонца. Добра, буду мець на ўвазе. То бок з аднаго боку сонца, з іншага месяц. І добра, я знайшла гэтую калону, але што мне з ёй рабіць? Так. А можа мне трэба сыграць гэтую мелодыю на ёй? Добра, тады, значыць, пачнем з вось гэтай 7 месяц. А гэта, значыць, 9 сонца, вось яна. Я зараз каля яе стаю, але яна апошняя. Тады мне зараз патрэбна спусціцца на паверх ніжэй, каб сыграць гэтую мелодыю каля калоны 7. Ці 4... я ўжо забыла. 7 месяц. А тут толькі 6. Ладно, значыць, трэба будзе падняцца. Вось яна, 7 месяц. Так, каб не збіць, трэба пераканацца, што яна правільная, і сыграць мелодыю, чаму ты не ідзеш? Вось, дзе?
Так, стала каля яе і вялодыя чырвоны, фіялетавы, жоўты, фіялетавы. Чырвоны, фіялетавы, жоўты, фіялетавы. І што? Нічога не адбываецца? Чырвоны, фіялетавы, жоўты, фіялетавы. Ну, гэта ж тая калона, гэта 7 месяц. Ладно, тады я пайду да наступнай. Наступная у нас 2 сонца. Мабыць, трэба сыграць гэтую мелодыю каля ўсіх. Ну ладно, я паспрабую гэта зрабіць і паглядзім, мабыць, нешта адбудзецца. Хаця, па-моему, калі б я зараз зрабіла гэта правільна, мне здаецца, яно бы ўжо неяк адрэагавала. Ну, там нешта з'явілася, ці Клев сказала, што нешта адбылося. Окей, цяпер тут. Чырвоны, фіялетавы, жоўты, фіялетавы. І нічога. Наступная 4 месяц. Значит, поднимаемся. Это марудно. Трошки не хапае тэлепортаў в этой войне. Хотя, з іншага боку, яна ж такая расслабляльная, якраз таки яна не для того, каб кудись спешаться, она для того, каб атрымліваць асалоду ад того, что ты поволі кудысьці бяжыш, разгадываешь загадки. Так, 4 месяц. 4 месяц это яно. Так, 4 месяц. Дарэчы, я заўважыла, што яна кожны раз спыняецца каля ліфта. То бок гэтая калона, якая пералічаная, вось пакуль што ўсе 3, яна знаходзілася леваруч ад ліфта. Цікава. Так. І... Ну ладно. І апошняя будзе 9 сонца. Зараз паглядзім. Цікава, ці будзе яна таксама леваруч ад ліфта, як папярэдняя. Так, яна сапраўды леваруч ад ліфта, але даволі далёка ад яго, то бок не адразу каля яго. Ось. Ну што ж. І... А мабыць, там ёсць нейкія сімвалы. Я не бачу нейкіх сімвалаў там, калі шчыра. Ну ладно. Я тады прымеру хаця б ручку да той машыны. Ну, гэта ж пэўна ручка адсюль. Ось, ручка адсюль. Теперь у меня есть ручка от сейфа, так что все, что застаецца, это код. И что тут можно изменять? Тут некие... почекайте, там же... Ой. Яна нам показала на гэтыя калоны. Так. А як адсюль выйсці? Як выйсці? Так, як выйсці адсюль? Ці мне просто падабраць код? Гэта ж... Не, гэта будзе доўга. Як выйсці? Ладно. Так что теперь, калі я ўвайшла сюда, я не змагу... Я не змагу выйсці, ці што? Так, я ні на якія кнопкі не націскаю, яна не рэагуе. Так, а можа мне... Я зараз паспрабую выйсці ў галоўнае меню. Так, і працягну гульню, і я спадзяюся, што яна... О, фух, добра, яна не завісла на ім. Тады я вярнуся зараз яшчэ раз да калон. О,
Я ж падрыхтавала сабе паперкі, таму што мінулы раз мне спатрэбіліся паперкі, паперка і ручка, каб вырашыць галаваломку. І тады буду записывать, мабыць, тут будуць нейкія сімвалы. Дзе тут сімвалы? Я не бачу нейкіх сімвалаў. Ну, вось гэтая калона... Ой, так, я выйшла назад. Там такія сімвалы, яны такія простенькія, і, мабыць, мне трэба знайсці нешта, што да іх трошачкі падобнае. Ладно, я падыду да яшчэ якой-небудзь калоны, напрыклад, вось 7 месяц. А можа мне трэба глядзець на гліцынію, якая... Якая на гэтай калоне. Вось тут, напрыклад, яна на калоне расце, але нізе. Мабыць, ёсць нейкія падказкі? Не, нейкіх падказак. Вось гэта апошняя калона. Так, ладно, я тады спушуся да першай. І што, мне трэба замалёўваць калоны, каб потым паглядзець, ці адпавядаюць яны якім-небудзь сімвалам? Так, колонна номер 2. Солнце. Что тут есть? Есть неподалеку нечто. Ладно. Як тады гэта вырашаецца? Таму што больш такіх спалучэнняў сімвалаў я не бачыла. А можа мне трэба наадварот шукаць, то бок, напрыклад, не 2 сонца, а 2 месяца глядзець тады, што на іншай калоне. Да не, тут просто разбурная верхняя частка. Дзіўна. Это ж такая ж калона, як і астатняя. Ну ладно, я тады замалюю. Гэта просто калона без нічога. Там па баках трошки гэтых гліцыній. А потым наступная, гэта была другая калона, і тыя, якія з месяцам, яны знаходзяцца на сярэднім паверсе. Цікава, як можна вырашыць гэтую загадку. Так, вось гэтая калона, яна апошняя. І на ёй гліцынія знаходзіцца, ну, вось, прыкладна пасярэдзіне невелічкая галінка. Я спадзяюся, я думаю у правільным напрамку. Так, цяпер 7 месяц, гэта ж... Так, вось яно. Гэта будзе першае, і там як бы зверху яна пакрытая гліцыніяй. Добра. І тут, гэта значыць, так, 4 месяц, вось гэтая калона, яна амаль цалкам пакрытая гліцыніяй, ну, вось так, зверху і зверху. Вітанкі, Альянс. Не, гэта не Call of Duty Black Ops. Это зусім іншая гульня. Так, ты ўсё спадзяешся, што я буду стрыміць Call of Duty? Боюся, мой адказ цябе расчаруе, таму я нічога на гэты конт не скажу. Ну ладно, а можа яшчэ да гадзінніка схадзіць? Можа на гадзінніку будзе нейкі адказ?
Я ж яшчэ магу з ім узаемадзейнічаць. Тут жа таксама вось гэтыя лічбы, але ўзаемадзейнічаць з ім я не магу. Ну ладно, я затое хаця бы цяпер ведаю, што... Так, оп, я магу на гэтую палічку заскокнуць. Я затое цяпер ведаю, што каб... Калі трапляеш на той шыфр, патрэбна выйсці з гульні і перазавесці, каб з яго выйсці. Вось, дарэчы, я не ведаю, гэта хутчэй за ўсё баг, усё ж такі не фіча, што ты не можаш выйсці з шыфру, калі пачынаеш яго разгадваць. Так, ну што? Ці ёсць нешта падобнае? Окей. Ладно. І што я мушу тут адгадаць? Ладно. Тут увогуле нейкія іншыя сімвалы. Што? Так, ладно, яно на гліцыне не падобна аніводнага разу. Так, як я мушу гэта вырашаць? Скажыце мне, калі ласка. Ладно, у мяне пакуль ніякіх ідэй. І ідэй, як выйсці адсюль, мне таксама няма. Сур'ёзна, як? Як адсюль выйсці? Ладно, прыйдзецца зноўку рабіць гэта. Што ж, напэўна, тады... мабыць, варта вярнуцца ў тую лакацыю, якую мне паказала Клев, якая пачынаецца ў пні. Там яшчэ гадзіннікі вісяць, і яны паказваюць... Не, яны розны час паказваюць. Вау, колькі гадзіннікаў? Я неяк не звяртала на іх увагі. Дзе яшчэ могуць быць тыя лічбы? Што тут ёсць такога? Ладно, чарговы раз скокнем. Опа. Так, дзе там той пень? Зараз будзем яго шукаць зноўку. Так, і на нізе. Вось ён. І зараз я спрабую спусціцца туды яшчэ раз. Ці я не змогу спусціцца, мне трэба сыграць мелодыю. Так. Каб спусціцца, трэба сыграць мелодыю. Тут нейкі куфар. І, мабыць, мне трэба гэты куфар адчыніць, ці што? Як яго... пачакайце. Не, ён на гэтую мелодыю не рэагуе, можа, мне патрэбную іншую. Вось тую першую, якую я... Так, ці гэта была блакітная? Так, гэта была блакітная. Не рэагуе. Не хоча са мной куфар узаемадзейнічаць. А дзе яшчэ могуць быць тыя лічбы? Мабыць, у той схованцы, якая пад уцёсам. Таму што вось раней я не памятаю, каб яны былі. Ладно, тады пойду ў іншым напрамку.
Ну вось калоны. На калонах лічбы і сімвалы месяца і так. Можа сыграць зараз сыграць тую першую мелодыю. Все, ясно. Трэба было сыграць першую мелодыю, а не новую. Добренько, значит, гэта была другая калона, і там сімвал вось такі, як руна. Клас. Трэба было адразу здагадацца, што не трэба забывацца на мелодыі, якія ўжо былі. Так, добренько. Ну, добра, што яны можна іх граць не па парадку, тады зараз вось гэтыя. Так, тут такі квадратик, і знізу яшчэ рысачка. Ну, дакладней, ромбік. Ну, гэта квадратик, просто павернуты. Так, цяпер 7 месяц. О, вось тут гэта такі складаны сімвал. Гэта было, па-моему, першае. Так, гэта першае. Гэта ж першае, 7 месяц, гэта першая калона, вось яна. Тут. Так, замалявала. Як файна, што я падрыхтавала сабе паперу. І 4 месяца апошнія. Это ж я, ці я просто недостаткова близко подошла. Так, гэта яна. Угу. Все, готово. Можна вяртацца. Дарэчы, а калі з побач з іншымі калонамі сыграць эту мелодыю, ці типа праявіць яны якія-небудзь сімвалы? Так, яны паказваюць сімвалы, але мне патрэбныя толькі тыя, што там пазначаныя. Клас. Шыкоўна, мне падабаецца гэтая гульня і загадкі. Так, першы сімвал. Ось такі. Ну, класна, тут такія сімвалы даволі складаныя, яшчэ без вось падказкі, а падбіраць код будзе вельмі доўга і складана. Та-да! Готова! І цяпер я магу ручку запусціць. І што тут? О, гэта шасцярня. Шасцярня з сейфа. Вялікая шасцярня. Гэта мусіць быць часткай нейкай вялікай прылады. Нешта яшчэ цікавае ёсць. Так, больш цікавага няма, значыць, гэта шасцярня, хутчэй за ўсё, прызначаная, каб запусціць той вялікі звон, які мы з вами бачылі раней, ну і Клев сказал, што там чагось не хапае. Клас. Я хочу яшчэ калону паактываваць. Прикольно. Цікава, ці прададуцца гэтыя сімвалы яшчэ для чагосьці? Ой, полетели. Да звона, мимо сховішча крышталёў. Мабыць, прыйдзецца яшчэ сюды вярнуцца, каб узяць крышталь, каб запусціць гэта. Та-да! Запусцілі і... Ён пачне званіць? Вау! Клас! Прыгожа. Так урачыста. Ну што, атрымалі новы ліст ад Крэс? Пабудовы у падземнай бібліятэцы пачалі працаваць у той жа самы год, калі наш бацька нарадзіўся.
яны ўсё яшчэ будаваліся і пашыраліся, калі я пакінула выспу, але яны нават тады былі ўжо ўражвалі. Мне я падабала бавіць там час. Дзядуля заўсёды пакідаў мне шыфры ў кнігах. Зорныя дзверы зорныя дзверы унізе вежы прывядуць цябе туды, моя званочак-паскакушка. А вось ключ. О, выдатна, там жа былі дзверы, якія мы не маглі адчыніць, і нарэшце яны будуць адчыненыя. Ключ ад падземнай бібліятэкі. Падазраю, што некалькі шыфраў чакаюць мяне там у кнігах. Крэс бы не ўпусціла такую магчымасць. Наперад да падземнай бібліятэкі. Што, пачынаецца новая частка? Што ж, пагляджу, што я напісала ў сваім дзённіку. Так, вось. О, дарэчы, яна записывае сюды гэтыя ўсе сімвалы. І слухайце, напэўна, мне варта зараз прайсціся і актываваць усё, каб былі гэтыя сімвалы запісаныя, таму што я так падазраю, што раз яна іх напісвае, яны недзе прыдадуцца. Орэл, вітанкі, я вельмі рада вас бачыць, дзякуй, што завіталі. Нават калі адным вокам і вушкамі, мне ўсё адно вельмі прыемна, і прыемна, што мае стрымы людзі любяць ставіць, ну вось нават на фон. Гэта вельмі прыемна. Так, гэта такія ж сімвалы, як на сейфе. Я думаю, што у мяне ёсць цэлы алфавіт. Што ж, яна яшчэ ўвесь алфавіт не атрымала, і мяркую, мне варта ўсё ж такі запомніць гэтую табліцу, хай будзе на выпадак, калі гэты шыфр яшчэ спатрэбіцца. Так, Крэс схавала для мяне ў сейфе вялізную шасцярню. Я думаю, што мне патрэбна знайсці прыладу, з якой яна была ўзятая. І таксама прыбіцавала 4-й ліст ад Крэс, кветачку нейкую. Яшчэ адзін звон адноўлены, але я пакуль не магу адпачываць. Я яшчэ не зрабіла нават палову. Выдатна, значыць, пачынаецца цяпер частка бібліятэкі, яшчэ не адкрытая, таму што мы не зайшлі туды. І я ўсё ж такі вярнуся і паактывую тыя калоны, каб у мяне былі яны ўсе на выпадак, калі мне тое спатрэбіцца. На шчасце, мелодыя для іх актывацыі каротенькая, таму гэта не мусіць заняць шмат часу. Ну, нават калі не спатрэбіцца, то у мяне будзе цэлы шыфр. Яна ж запісвае сімвалы, я спадзяюся. Так, гэта я прайшла. Вось яны новыя запісаныя, выдатна. Вот, теперь подняться на лифте далей. Файна. Ну, прынамсі, калоны будуць прыгожыя, з узорамі. Шкада, што вось тут нельга саскокнуць на сярэднім паверсе. Так, выдатна, выдатна. Яшчэ адзін сімвал гатовы. Ну, на верхнім паверсе я ўжо ўсё актывавала. Амаль усё. О, там у верхнім левым куце таксама, калі я актывую новую калону, яна паказвае, што ў мяне ёсць абнаўленне ў дзённіку.
Выдатна, цяпер у мяне ёсць. Вось цяпер у мяне сапраўды ёсць. А не, яшчэ не ўсё, яшчэ засталіся так, у сэнсе. Там будуць яшчэ калоны. А, як туды прабрацца? Вось, я бачыла апошнія радкі, яны не запоўненыя, але ж я магла падняцца вышэй, што? Ну вось, яны ідуць першыя гэта з першага па трэці, потым другі, чацвёрты, пяты, шосты, і апошні з 7 па 9. А як падняцца вышэй? Як туды падняцца? Цяпер мне цікава, ці можна туды падняцца. Зараз я паспрабую яшчэ раз увайсці ў вежу і падняцца па драбінах. Можа, я змагу выйсці наверх, або, магчыма, яно недзе. Не, я вышэй не магу падняцца. Шкада. Цікава, цікава. Раз мы зараз не можам дабрацца да тых калон, то хутчэй за ўсё гэты шыфр сапраўды будзе мець працяг, і мы з ім яшчэ сутыкнемся. Ой, я саскокнула на папярэдні паверх. А мабыць, ён будзе ў той бібліятэцы, і тыя астатнія калоны будуць не вышэй, а ніжэй. Ну, паглядзім. Цікавая загадка, сапраўды. Ух ты, так, адразу бачу, ой! Выйшла. Всё часам блытаю, што тут кнопка W гэта не наверх, а увайсці. А наверх гэта будзе скакаць гэты прапел. Выдатна, жетончык. І ёсць нейкі ліфт. Так, бачу ліфт, толькі спачатку пахаджу туды сюдэма. Мабыць, я кудысьці змагу увайсці? Не. Тады ліфт. На ліфце я опускаюся. І потрапляю в падземную бібліятэку. Ух ты. Я люблю бібліятэкі. Яны заўсёды такія ціхія, утульныя. Найлепшае месца, каб адпачыць. Але я гэта адкладу. Мне патрэбна знайсці новы ліст ад крэс. Вочы, што тут яго шукаць. Ліст ад крэс нумар 1, то бок я ўжо патрапіла ў новую лакацыю. Дзядуля Аксоль любіў шыфры усіх відаў. Таму ён даваў мне маленькія пазлы з майго самага дзяцінства. І чым старэйшай я станавілася, тым больш складанымі станавіліся задачы. І я ўсё яшчэ не вырашыла некаторыя з іх. Мае шыфры значна лягчэйшыя, чым дзядулевы. Хаця ты, можа, са мной не пагодзішся. То бок ёй, так, яна дала нейкі шыфр і сказала сыграць тут мелодыю 9 і одна другая. Ключ да кніжнай шафы нумар XLI, напэўна, гэта нумар. XLI гэта ж 50, наколькі я памятаю, то бок 41. То бок гэта нумар 41, наколькі я зразумела. Калі я няправільна назвала гэтыя рымскія лічбы, то, ласка, мяне выправце. Я здзіўлюся, калі там не будзе шыфру. Што ж, якая з безлічу гэтых кніг дапаможа мне яго вырашыць. Окей, мне трэба расшыфраваць мелодыю. І пачалася новая частка
Частка 3, подземная библиотека. Так, яна прыляпіла ліст. Цікава, ці змагла бы я вырашаць загадкі дзядуля Аксоля. Што ж, кніжная шафа, нумар 41. Вау! Тут кніга, яна цалкам у гэтых шыфрах ачмурэць. А ці зможа яна яе разгадаць? Вось тут столькі сторонак, я вось гартаю, і там усё гэта... Вось, 50 сторонак зашыфраваных, уяўляеце сабе, вось, проста. І гэта... Ой, так, не туды. Не туды. А як мне адсюль выйсці? Як адсюль выйсці? Не, ну, пэўна ж, мусіць быць нейкая... Так. Гэта ж мусіць быць нейкая... пробел. Все, я зразумела. Пробел, каб выйсці з кнігі. І тут так са... Опа, нейкі значак. Я нешта знайшла, гэта нейкі значак. І ён вось прямо на старонцы кнігі. Таксама 50 будзе, таксама 50 кашмарыкі. Цікава, ці гэта сапраўды зашыфраваны тэкст, або проста набор гэтых значкоў. Ух, колькі тут кніжак, кашмарыкі. І вось я проста выпадковую кніжку зараз пагартала і знайшла нейкі сімвол. Ладно. Так, это значыць 31, 30... 29. Напевно, мне треба буде піднятися. Мені потрібно 40. О, ні, тут десятки і все таке. Цікаві тут колони, до речі, такі, нібито зарослі кришталями. Ой, мелодії. Это все... Їх можна зіграти, цієї мелодії. Тільки тут, напевно, так само буде 50 сторонок. І ось цікаво, ці справді там отримуються мелодії, або гэта зноўку набор сімвалаў. Клас. Тут ёсць і нотныя кнігі. Гэта тэкставыя. Клас. Вось было бы цікава пазаліпаць у гэтай бібліятэцы і расшифраваць усё. Толькі ж у нас жа няма гэтых значэнняў, гэтых сімвалаў у перакладзе на нашу мову. На чалавечую. Так, значит, гэта тут 15. Значыць, мне, магчыма, трэба будзе не падымацца, а спускацца. Где спускацца? Гэта таксама мелодія. Зараз пойдем. Так, тут 25, 24. А коли підняться, там хоча за все будуть 1, 2 і так далі. Опа! Некая загадка. Все, я зрозуміла, каб вийти, треба натиснути пробіл. Тільки я ж, по-моєму, натискала пробіл. Ну ладно. Тут потрібно буде натиснути певний символ, хутчэй за все. Символ. Вау. Ну, конечно, буде круто в этой библиотеке зависнуть, почитать. Я так само люблю библиотеки. Ой, так, не туди, не туди. Так, мне хочется зовсім прийдеться спуститися зараз, тоді пойду вниз, шукать відповідну шафу. Цікаво, коли Клев знойде увесь алфавіт, ці розшифруються гэтыя книжки, які тут?
Зачинена. Замкнена, докладнее. Это 40, 41, 38, 39, 38 отчинено. Тут можно взять книжку. Или там нема нічого, щоб нас зацікавило. А тут цікаво, на попередніх поверхах шафи були всі відчинені. Ну, по-моєму, навіть немагчимо було замкнути, там не було дверей чи нічого такого. А тут вони всі зачинені. Круто, конечно. Значит, я потрапила на некий заборонений поверх. Там далі шафи. У сенсі там нема шаф. Там же... ось шафи протягиваются. Значит, это 44, а мне потрібно 43. Значит, я на переднє. Значит, 45, ось воно. Так, это было не 45, это было 40... 41. Все, 41. А то я чомусь вирішила, що 43. Значит, она была ранее, эта шафа. Это ось 41. Отчинила, взяла книжку, и там ноты. А де? Хутчэй за ўсё, гэта мне патрэбныя ноты, яны будуць зашифраваныя, то бок гэта старонка і нумар ноты. Вось у чым справа. Добра, я тады зараз пагляджу на той шифр зноўку. Так, вось кніга, якая мне патрэбная, давайте паспрабуем і расшифраваць. Значит, 39, 17, 5, 11, 28, 7. Ого, 6 нот буде. 33, 13, 11, 9, 43, 8. Файно. І сыграць гэту мелодию 9 і одна другая, то бок, магчыма, гэта паміж шафамі 9 і 10. Ну ладно, паспрабуем. Так, теперь книжка. У нас сторонка. Ну, я буду по чарзе, то бок сторонка 5 спочатку. Сторонка 5, 11 нота. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Фиолетовая. Там у кожному рядку по 11 нот, я так розумію. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, по 11 нот. Добре. Наступна 11. Ну, докладніше не наступна, я просто, каб не гортать книгу туди-сюди, по черзі на сторонках я знайду. Так, 9. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Блакитная. Блакитная. Так, далее 28. 28 сторонка. 7 нота. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Блакитная. Далее 33. 33 сторонка, 13 нота. 11, 12, 13. Червоная. Червоная. Так, я ж сподіваюся, я там знову по 11 нот. Так, по 11 в рядку. Наступная 39. 39, 17. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Желтая. Желтая. И опошняя 43. Опошняя и по черзе, и у шерегу нот. 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Фиолетовая. Файно. Здається, я знайшла. Тільки першим вертатися, я хочу спуститися ще ніже і поглядіти, що там є ось цікавого. Ух ти, яка пригожа картина ось тут. А далі нечто темне. Тут так темно, лепше я не буду тут читати.
спалахалася цемра малечак лес, правда? Ну ладно, я так само Хто гэта? Гэта матылёк? Вітанкі. Вітаю, добры. Яе завуць Міна. Матылёк Міна. Я просто... еш. Одна сторонка. Ладно, яна пакуль не хоча са мной размаўляць. Знаете, не змагла заскокнуць на стол. Вау, гэта значыць, гэта матылёк Міна сюды прыцягнула столькі кніжак. Гэта яе логовішча. І тут можна кудысьці ўвайсці. Тут зачынена, замкнёна. Ну ладно. Что ж, мелодия у меня есть, можно вертаться наверх. Классная библиотека, конечно, даследовать и насалода. І гэта ж таксама загадка, гэта я наколькі зразумела. Дзверы без ручкі або замка. Магчыма, я магу... Так. Я магу адчыніць яе, калі знайду страчаныя сегменты. Добренько. Что ж, теперь буду ведаць, что тут есть яшчэ одна загадка, якую трэба адшукаць. И мне сказали сыграть мелодию там, где 9 с половой. Ну, я пока что выказала думку, что это будет паміж шафами 9 и 10. И пойду шукать это место. Так, паміж шафами 9 и 10. Это значит тут 7, 8, значит это не тут. Значит, это вон там. Это не тут, это вон там. Так, значит, там было... Чому номер не позначены? Это 10. Это 9. То бок мне вось тут трэба сыграць мелодію. Добра. Зараз буду. Значить, жоўты, фіолетовый, блакітны, чырвоны, блакітны, фіолетовый. Ой, класс! Класс, я начинилася. Что это такое? Это плитка с орнаментом. Я разгадала першы шифр, але я не разумею, что крест тут схавала. Не разумею, это ж ужо знайшла загадку, куды можна гэтую частку пакласці. Некая дзіўная кафля і малюнак, што мне трэба з гэтым рабіць? Ну што ж, хадзем, вернемся, якраз я паглядзела на гэтую штуку. Вось тут можна ўставіць гэты кавалачак. О, дык гэтая дзіўная пліта, гэта частка дзвярэй. Не менш дзіўных дзвярэй. Выглядае выглядае як выява нашай бабулі, калі яна шые, не шые, як бы сказаць, вяжа кошак. Так, окей. Адчыніць белыя дзверы. І... мне трэба аднавіць гэта, я зразумела. Толькі хутчэй за ўсё не хапае плітак. Па сюжэце мы проста вяртаемся на выспу, дзе прайшло нашае дзяцінства, і сястрычка вось гэтай галоўнай гераіні, яна падрыхтавала для яе загадкі, з дапамогай якіх яна зможа, я так разумею, запусціць мясцовыя званы, якія даўно ўжо не званілі, і ну і нешта добрае адбудзецца, напэўна. Карацей, асноўная думка гэтай гульні ў тым, каб разгадваць загадкі. Так, яна запісала мелодыю, якую разгадала. Якая дзіўная плітка. Гэта яна мусіць быць часткай нейкага механізму. І малюнак на ёй, я бачыла яго недзе, але не магу вспомніць дзе. Так, на дзвярах не хапае яшчэ некалькі плітак, але я
Але я дала рады адчыніць іх без іх. Як дзіўна. Я ж не дала рады адчыніць. Ладно, зараз дам рады. Хутчэй за ўсё, мне трэба будзе неяк аб'яднаць гэтыя малюнкі, толькі я нават не уяўляю як. Проста трэба аб'яднаць гэтыя часткі. Ну, каб яны былі вось на адным роўных чаёсе. Хаця не той, каб яно складваецца ў малюнак, калі шчыра. Не думаю, што часткі, якіх хапае, яны мусіць быць абавязкова не, вось всё, гэта всё, я зразумела, як яно мусіць быць. Гэта нейкая зорка ці нешта на кшталт таго. Ну вось так, цяпер яно складваецца. Так, добра, складваецца, толькі ўсё адно нешта не тое. Як яно нават мусіць выглядаць, далі б нам падказку якую. Ладно, гэта нейкая зорка. Так, і... Напэўна, трэба чаць зверху. Ось, цяпер падаходзіць. Трэба нам, каб лініі сышліся, наколькі я разумею. Дзіўна, вельмі дзіўна. Каб мы ведалі, што гэта такое. Але мы не ведаем, што гэта такое. Яшчэ верхняя не сходзіцца. Цяпер сходзіцца. Здаецца, напэўна. Вось так выглядае лепш, але тады ўзор зоркі не скончаны. Я зраблю гэта, кажа Клев. Дзякуй, што падбадзёрваеш, малеча, але я б не была так упэўненая. Вось яно, вось цяпер яны падобныя. Так, яны, конечно, падобныя, але не зусім. Метэйгоры, вітанкі! Радая бачыць, дзякуй, што завітаў на стрым. Я тут якраз гандлюся тым, што не магу рашыць загадку. І яны ў некалькіх пазіцыях пачынаюць быць, падобнымі да праўды. Яшчэ б, калі б быў нейкі малюнак зразумелы, тады было б як бы прасцей шукаць палажэнне, якое адпавядае. Ладно, вось так выглядае больш за ўсё на праўду і найбольшая колькасць сегментаў. Як бы сутыкаюцца. Нейкія лагі твічэння мог... Не ведаю. Я тебе докладно не банила. Я рада бачыць тебе на стриме, і таму, гэта не моя вина. Я рада, што лагі скончыліся, і ты змог напісаць паведамленне. Рада тебе бачыць. Так, окей. Яно нешта, здаецца, атрымалася.
І вось гэтыя зорачкі, якія тут ёсць, яны... А можа, гэта трэба наадварот перавярнуць? То бок зрабіць раз, два, тры, чатыры. Зараз тады паспрабую кожны павернуць. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. І раз, два, тры, чатыры. Ну, не выглядае як малюнак, ці не зусім? Не зусім, напэўна. Ну так, я нейкі час узяла прыпынак ад стрымаў, таму што, ну, проста не паспявала стрыміць, але вось зараз вярнулася. Я сумавала па стрымах, спадзяюся, вы таксама па мне сумавалі, таму ж вельмі рада вас усіх бачыць. Лета, ну, якое ў дарослым жыцці лета? Ну, у сэнсе, гэта ўжо не тыя вакацыі, што вось, калі вучышся, то ідзеш на вакацыі, адпачываеш. Я працую. Клев кажа, што ёй лепш думаецца ў ложку. Эх, рана яшчэ ісці ў ложак, Клев. Трэба спачатку разгадаць эту загадку. Сумавалі. О, ну, і нарэшце тады мы з вамі бачыліся. Вельмі прыемна вас бачыць. Так, а можа зноўку трэба перакуліць гэту штуку. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. І раз, два, тры, чатыры. Ну, як жа гэта зрабіць, каб яно падобнае да праўды? Тому што кожны раз, калі я перакульваю, яно выглядае неяк па-новаму, не так, як мне трэба. Здаецца, я зразумела. Тут ёсць такія штрыхавыя лініі, якія можна сумясціць, і тады яно будзе... Хаця яны і так яны кожны раз сумяшаюцца, і ўсё. Ладно. Ось так. Як тады ніжнюю сумясціць? Там жа няма ніякіх гэтых ліній. Мабыць, яшчэ нейкія падказкі пашукаць, таму што, ну, па шчырасці ў мяне ніяк ідэй няма. Но яно выглядае так, будто я ўжо яго сумясціла. Калі я адыду, яно ж не... Не, яно застаецца ў сваіх пазіцыях, як я яго пакінула, і... Што цяпер? Мабыць, мне трэба звярнуцца да таго матылька, якога я бачыла. Мабыць, мне падкажуць, дзе яшчэ ёсць. А можа, я змогу сыграць гэтую мелодыю вось тут, напрыклад. Яна мне дасць новыя фрагменты. Ну, спроба не хвароба. Жоўты, фіолетавы, блакітны, чырвоны, блакітны, фіолетавы. Ой, не тое. Жоўты, фіолетавы, блакітны, чырвоны. Не паспяваю. Так, мне лепш напісаць лічбы. Жоўты гэта 2, фіолетавы гэта 4, блакітны гэта 3, чырвоны гэта 1, блакітны 3, фіолетавы 4. Добра, цяпер буду так. 2, 4, 3, 1, 3, 4. Не адчыняецца. Ладно, тады звярнуся да матылька. Я спадзяюся, яна мне што-небудзь падкажа. Матылёк Міна. Мяне завуць... Цішэй, яшчэ старонка, чакай. Усе такія неветлівыя на гэтай выспе.
Вітаю. О, пробач, я цягнула увагу. Яшчэ адзін абзац, абяцаю. У той жа час прынесі мне бланк з таго стоса на стале. Окей. Ага, то бок гэта бібліятэкарка. Што ж, бланк. Яны карыстаюцца гэтым алфавітам, я так разумею. Цікава было бы надпіс расшифраваць. Вось. Так, твоё імя? Мяне зовут Клев. Узрост? 15. О, Клев, 15 гадоў, мы цяпер ведаем. Любімыя жанры? Казкі, прыгоды. А што вы робіце? Я запаўняю твою форму карыстальніцы бібліятэкі, конечно. Так, возьми некалькі ключоў. Шафа 4 на другой палічцы, 22 на першай палічцы, 49 на пятай палічцы. Давай, і я прачытаю яшчэ одну старонку за гэты час. Бюрократка. Так, взять, принести книги, шаф 44, 22 и 49 для мины. Вот так. Цікаво, ці з'явілася. Яшчэ не з'явілася пра яе. Гэта хутчэй за ўсё з'явіцца у раздзеле персонажа. Вось мы пазнаёміліся з Гансам, і з'явілася нататка пра яго, і цяпер з'явіцца хутчэй за ўсё з мінай. Я спадзяюся, яна падкажа мне, як што рабіць з гэтымі дзвярыма. Так, мне патрэбная шафа 49. Гэта 44, 45, 46, 47, 48, 49. Яна адчыненая, выдатна. Кніга ёсць. Кніга пра уладальніка гэтых уладальніка ботаў. Цікава. Ух ты! Гэта што? Гэта частка чагосьці? Выглядае як частка штукі для дэшыфроўкі. Гэта мусіць быць яшчэ адна загадка ад Крэс. Мяркую, што калі я знайду ўсе часткі, я зразумею, што мне што рабіць далей. Так, значыць, яна нешта... яшчэ не пазначыла, што знайшла. Ну, ладно. Шафа 49 зробленая. Наступная 22. Два, 22, 26. Я вышла каля шафы номер 26. 25, 24. Лесвіца на наступны паверх, куды я потым падамуся. І 22. Хронікі Мірта. І 4, 7, 6, 5, 4. Паломнік і ракушка. Што ж, кнігі ёсць. Цяпер можна вяртацца да Міны. Я вельмі спадзяюся, што яна мне дапаможа. Таму што у мяне трошки скончыліся ідэі, як можна той малюнак аднавіць. Вось я принесла тое, што вы прасілі. О, не, вось гэта табе, даражэнькая. Паломнік Трым і ракушка, хронікі Мірта і уладальнік
О не, гэта для цябе, даражэнькая. То бок Клев подумала, што яна попросіла яе прынесці, а насамрэч яна параіла ёй кнігі, якія можна пачытаць. Яны табе спадабаюцца, толькі вярні іх своечасова. Дзякуй, яны выглядаюць вельмі цікавымі, але як мне вас называць? О не, я што, не адрэкамендавалася? Як груба. Выбачаюся. Маё імя гэта Вільгельміна. Міна. Просто заві мяне Міна. Вільгельміна, як галоўную чараўніцу яе завуць. Класнае імя, насамрэч. Я тут галоўная бібліятэкарка. Падземная бібліятэка — гэта найлепшае месца на выспе. Яна ціхая, запоўненая кнігамі і лямпамі, то бок крэсламі, фатэлямі, поўныя камфортных фатэляў. Калі фатэль гэта... У сэнсе, як гэта можна... Як гэта можна абыграць гэтую ліхтарамі, то бок не ліхтарамі, а фатэлямі, камфортнымі фатэлямі. Калі ты паводзішся ціха, ты можаш чытаць тут. Можна наступным разам. У мяне сёння важнае заданне. Я рамантую 10 званоў. Я спадзяюся, яны не будуць замінаць мне чытаць. Адзін з іх знаходзіцца прямо пад маім домам. Але я радая, што ты робіш гэта, даражэнькая. Вельмі сумна бачыць маўклівыя званы. Цішыня — гэта натуральны стан толькі для бібліятэк. Дарэчы, што вы чытаеце? Гэта новая кніга, якую напісала мая сястра. Яе пісьменніцкі стыль так захапляе і такі захапляльны, эмацыйны, што я не магу адарвацца. Я спадзяюсь, я бы хацела, каб мае кнігі былі такімі ж выдатнымі. Дык вы пісьменніца, гэта цудоўна. Што вы пішаце? Магу я гэта пачытаць? Не, я больш не пішу. Я безнадзейная пісьменніца. Мая сястра піша значна лепш, чым я. Значна лепш за мяне. Адна з яе кніг стала ў гэтым годзе бестселерам. Ты можаш пазычыць яе наступным разам. Я дужа яе рэкамендую. Але я хацела бы пачытаць вашыя. Дарэчы, тут яна кажа пра сваю сястру, гэты матылёк. А мінулым разам, калі мы пазнаёміліся з Качкам, ён расказваў пра свайго брата. Вось прикольна, што як бы у іх ужо заўважны патэрн. Цікава, ці працягнецца ён, калі мы будзем знаёміцца з новымі персанажамі. І, дарэчы, яны і Міна, і Ханс, папярэдні персанаж, з якім мы пазнаёміліся, яны са сваімі сіблінгамі супрацьлеглыя. То бок, вось Міна, напрыклад, лічыць сябе безнадзейнай пісьменніцай, а сястру выдатнай. А Ханс і яго брат, яны абодва вось такія, але любяць розныя колеры. Цікава. Так, працягваю перакладаць дыялог. Прабач, даражэнька, я страціла іх даўным-даўно і не хачу бачыць іх тут. Яны не заслугоўваюць быць у падземнай бібліятэцы. Як шкада, тады я пазычу кнігу вашай сястры, калі прачытаю гэтыя 3. Выдатны выбар. Цяпер, казка, выбачай, мяне чакае гісторыя, і я больш не магу ёй супраціўляцца. Ясна. Што ж...
Ну, вось як бы я скончыла з дыялог, але таксама можна з ёй яшчэ паразмаўляць. Кожны раз, калі яны будуюць новы пакой у бібліятэцы, мне прыходзіцца браць отпуск, таму што я не магу чытаць у гэтым шуме. О, супер! То бок я не здарма з ёй размаўляла. Я думаю, што ў мяне ёсць эта кніга, напісаная маёй сястрой у доступе. Вазьмі яе. Я ўжо дадала яе да тваёй бібліятэчнай карткі. О, класна, яна дала мне кнігу, можа. Мабыць, яна мне дапаможа. Якабіна Мірх завуць яе сястру. Котка і Мандервіль. Я не ведаю, што такое Мандервіль, але ладно, хай будзе. Моя сестра любіць вандраваць у новыя месцы, і новыя месцы натхняюць яе. Але навошта вандраваць, калі кнігі поўняцца новымі сусветамі, якія куды больш захапляльныя, чым рэальнасць. Цікавае спадарня. Гэта табе, дражэнькая. Кніга без кніжнай закладкі, гэта як піражок без начынкі. Ух ты, ён дала нам закладку. Класна, класна, якія плённыя ў нас з ёй размовы. Дзе я згубіла гэтую закладку? О, мне ўсё яшчэ трэба расставіць кнігі. Добра, яшчэ адна частка, і я займуся гэтым. Калі прыйдзе новая пасылка з кнігамі. Ну ладно, відаць, ужо такія размовы пайшлі не дужа плённыя, таму што ж... Ага, выдатна, вось, персанажы. Значыць, ёсць Ханс. Дарэчы, старонка Ханса нейкая незапоўненая. Магчыма, мне варта было бы з ім яшчэ паразмаўляць, каб запоўніць старонку. І гэта таксама выглядае не да канца запоўненай. Цікава. Мабыць, з ёй яшчэ паразмаўляць. Міна, гэта проста выдатна. Калі ты любіш чытаць кнігі, але у цябе няма часу для гэтага, проста стань бібліятэкарам. Выдатна. Якабіна Мірх. Выглядае на тое, што сестра Міны піша дэтэктыўныя гісторыі. Трымайся, Клев, ты не можаш паглядзець на апошнюю старонку. Не глядзі, не глядзі, не глядзі. Бутлер гэта... Я забыла. Няхай будзе садоўнік. Гэта зрабіў садоўнік, сапраўды. Я ўсё яшчэ губляю свае закладкі, але прыгажосць мусіць цаніцца, таму я проста пакіну гэтую тут. Можа, калі яшчэ паразмаўляць, яна яшчэ нешта скажа. Хаця... Не, яна гаворыць тое ж самае, што я ўжо бачыла, таму, відаць, ніякай дапамогі ад яе не будзе. А можа сыграць мелодыю гэтую тут, каля карціны? Ну, таму што пакуль у мяне няма ідэй. Так, давай. 2, 4, 3, 1, 4. Нічого. Дзе б яшчэ можна было б сыграць гэтую мелодыю? Мабыць, каля гэтых крышталікаў? Спробань хвароба. 2, 4, 3, 1, 3, 4. Я ўжо хутка яе вывучу. Ці былі там яшчэ нейкія такія падазроныя месцы, якія могуць... з чым можна паўзаемадзейнічаць? 2, 4, 3, 1, 3, 4. Ну, яна, знаецца, засталася такой же, як я пакінула. Што ж тут не так? Всё не так. Яна выглядае абсолютно незавершанай.
Як же так атрымліваецца, што як бы я не круціла, яна ўсё адно такая, ну, няправільная. Вона виглядає нібито... Нібито завершена, я не ведаю. Ладно. Занятки на дуде, а я же на дуде не граю. Я на блокфлейте трошечки на карині вучуся. Ну, все ж таки треба більше тренуватися, каб развить навик. Так. Тому, ну, мені ще вчитися і вчитися. Ось. Ну, сподіваюся, одночі я змогу грати нормально, як слід, різні цікаві мелодії. Что ж, может, треба подняться на той поверх, поглядеть. Мабуть, там есть нечто еще. Ну, с чем там еще можно повзаимодействовать, как бы оно открыло мне свои секреты. Не ведаю. А, блокфлейта. Ну, вось блокфлейта, теперь ведаешь. А вось, тут еще есть некая загадка. А мабуть, мне так само... А почекайте. Там же были некие символы у неких книгах. Что, мне треба теперь усе книги прогортать, каб знайсці адпаведныя символы? О, божахна. Нічога не рэагуе. А калі вось на гэтых... Вось у мяне нешта бянтэжыць гэтыя крышталікі. Чаму яны такія адрозныя ад усяго? А можа... Так? Не. Не рэагуе. Что ж можно... Где ж можно штосьці зрабіць? Дык што, мне реально зараз прыйдзецца ўсе кнігі гартаць, шукаць? Ладно, в принципе, можно хуценько прогортать. Некоторые книги такие больше желтоватые, некоторые белые, як новые. Цікаво. В одной книзе был символ. Цікаво, колькі часу мне Зойме пройсці все гэтыя шафы в пошуках символов. У меня уже вока замылится тады шукать. Опа. Весено. Так. Я тады запомню. А я ж попереднюю книгу не до конца догортала. Нет, там и не было символа. Добре. Что ж, видать, справді мне придется шукать. Так, тут ноты. Ну, ноты, хутчэй за ўсё, там нейкіх сімвалаў у кнізе не будзе напісана. Ну, але на всякі выпадак все ж таки пагартаю. Але ж тут няма такого сімвола, як я бачила ў кнізе. Так, на якой палічцы я ту кнігу знайшла, трэба запомніць. На 6. Добре, туди позначу ще й паліцу. На 6.
Калі спатрэбіцца зноўку гэты шыфр, ён у мяне ўжо будзе гатовы. Ось тут гэтая кветка. Ці мне патрэбна, каб атрымалася кветачка ў выніку? Вось шыра? Я не ведаю. Ноты. Ой, не туди. Опа, яшчэ адна. Дакладна такі ж сімвал. Што? Ладно. Гэтая шафа нумар 11. А вось яшчэ адно. Ага. Частка гэтай штукі, якая дапаможа расшыфраваць. Што яна дапаможа расшыфраваць? Я не ведаю. Ноты. Цікаво, ці дадуць якую-небудзь ачыўку за тое, што я прачытала ўсе кнігі? Ну, заадно шукаючы гэтыя сімвалы, я магу знайсці іншыя штукі, напрыклад, вось тыя вакенцы для дэшыфроўкі, як я толькі што знайшла. Мне здаецца, опа, што гэта? Гэта нейкі малюнак. Ён знаходзіцца ў кнізе на старонцы 28, на шафе 16, значыць. Шафа 16, старонка 28. Трэба запомніць. Што за малюнак цікава? Ці пазначыла Клев у сваім дзённіку яго як-небудзь? Так, пакуль нічога не пазначыла. Ну, ладно. В прынцыпе, можна пачаць адсюль, каб далёка не бегчы. У зваротным напрамку просто чытаць кнігі. Пусто. Тут больш пажаўцелыя кнігі. Класна, што яны ўсе такія розныя. З рознымі выкладкамі, з рознымі старонкамі. Вось адна з ілюстрацыямі знайшлася, некаторыя з нотамі. Класна было б паспрабаваць сыграць гэтую мелодыю. Гэтыя мелодыі, якія там напісаны. Так, спадзяюся, я нічога не прапусціла на кшталт гэтай штукі для дэшыфроўкі. Опа, яшчэ адзін сімвал. Значыць, гэта паліца 27. Сімвал там ось такі.
Окей. Так, я вернулась до лифта. Яшчэ один символ. Это значит вот такой символ с квадратиками. 4 квадратики. Полиция номер 25. 25. Ноти. У всякий випадок прогортаю ноти так само, ну раптом там нечто так само буде позначено. Так, тут ничего. Ну, конечно, маляваць у книгах. Ну, я ведаю, што некаторыя малююць, але як на мяне, так гэта блюзнерства маляваць у книгах. А Крэс нават ахвяравала некаторымі кнігамі, каб намаляваць у іх сімвалы для клев. Ну, такое. Ну, на шчасце, гэта віртуальныя кніжкі. Так, тут стоит лестница. На лестницу на драбины можно подняться и забрать частку для дешифровки. У нее такая там версия. Сюда. Опа. Еще одна. А, тут ноты. Пожелтелая книга нот. Что ж, а наступны паверх, по-моему, ён там ужо збольшага зачыненыя кніжныя паліцы, але можна паглядзець, што там на тых, якія, ну, якія даступныя. Яна замкнёная. Это значит 39, 38. Ну, пачну спачатку. Паглядзім, што там ёсць. Цікава, чаму яны замкнёныя. Там нейкія забароненыя кнігі. Аддзел забароненых ведаў, як у бібліятэцы ў Хогвартсе. Замкнённые. Книга нот. Давай этой двери, якія я ўсё ніяк не даю рады адчыніць, адамкнуць, адчыніць так. Закрыла книгу. Опа, символ. Так, символ вось такі. Ух, яно все складаней для того, каб іх маляваць. І ён на палічцы 44. 44, 45, 46. Замкнённые и... И все. Так, я знайшла 5 символов. Так, тут на лестнице я уже ускораскивалась и забрала штуку для дешифровки. Ці допоможе мне гэта
вырушить. Я могу яшчэ на ніжнюю спусціцца, пашукаць, мабыць, там будзе яшчэ нешта, што я не заўважыла. Стос бланкаў, адкуль я взяла бланк для міны. Варта запісаць, занотаваць гэтую цытату. Ну што ж, ладная міна, чытай на здароўе. А вось гэтая карціна. Дык што ў выніку? Ні на што не рэагую. А можа паглядзець тую папярэднюю мелодыю? Так, чырвоны, фіолетавы, жоўты, фіолетавы. Паспрабуй яшчэ раз. Чырвоны, фіолетавы, жоўты, фіолетавы. Ну ладно. Темру, лев в стене. Мне варта запалить свечки на стене. Ага. Так, а як же яны запаліць? Не рэагуюць. А апошняя мелодыя гэта чырвоны, фіолетавы, жоўты, фіолетавы. Чырвоны, фіолетавы, жоўты, фіолетавы. Не-а. Не гэта не рэагуюць. Ну, вось гэта, канешне, загадка. Галоўнае, малюнак такі, які не разбярэш. А правда, там пазначана кветачка. Магчыма, мне трэба нейкім чынам з тых крамзоляў сабраць кветачку. Правда, як сабраць ту кветачку? Яно ж рэальна крамзолю. Ну што ж, пайду збіраць кветачку з крамзолю. Яшчэ няма ніякай ідэйкі сабраць з гэтых крамзоляў. Вось яна, кветка. Гэта як бы кветка на фоне нотнага стану мясцовага. В прынцыпе, вось як бы лісцік. Ну ладно, паходзім туды. Вось калі вось так, вось тут бачныя трошачкі гэты нотны стан. Тады, калі я намагаюся сабраць кветачку, мне хаця бы ёсць на што арыентавацца, каб яно нагадвала кветачку. Мабыць, трэба перавярнуць. Ладно. Мне яно аніякім чынам не нагадвае кветачку. По-моему, яна нагадвае цяпер кветачку, толькі Так, яна перавернутая, ясна. Раз, два, три, чатыры. Раз, три, чатыры. Раз, два, три, чатыры. І раз, два, три, чатыры. Ну так, у прынцыпе, глядзіце, тут можна разгледзець гэтую кветачку, вось, ну, яе пялёсткі, ўсё такое. Толькі ці правільным бокам яна павернутая? Добрае пытанне. Кветачка на фоне... Ну, падобная ж да кветачкі. Пагадзіцеся. Вось яна кветачка і на фоне гэтыя... Так. На фоне ноты. І нават
Ось лістик. Усё як має быць. Толькі чамусьці дзверы не адчыняюцца. Не-а. А можа ты буду сыграць? Чырвоны, фіолетавы, жоўты, фіолетавы. Не-а. Ничто не хочет реагировать. Хотя и я собрала кветочку. Ну, боже, тут же накладно есть кветочка, ну правда ж. А может, эту треба перевернуть? Не, перевернуть не отрывается, потому что да нотный стан не потрапить куди потрібно. Не, ну докладно тут большая кветочка. Можно, конечно, еще вот эту покрутить, потому что есть певные сомнения, что она правильно стоит. Ладно. Ладно, я не ведаю, як гэта рабіць. Што ж. Какие яшчэ подказки тут можна знайсці? Я уже все книжки переглядела. Нашла символы, можно, конечно, вернуться до этой загадки, але нечто мне подсказывает, что... конечно, тут не только хапае символов. А может взять те ж символы, які были в попередній загадці? А хотя пачакайце, гэта ж мелодыя, гэтыя сімвалы адпавядаюць мелодыі. Магчыма, мне трэба сыграць? Так, сапраўды, гэта ж мелодыя, гэта не проста сімвалы, гэта ноты. Гэта ноты, мне, магчыма, трэба сыграць яе каля... Мабыка... Ну, мабыка, ты не першая, хто заснае пад мае стрымы. Шкада, конечно, што ты напалохалася, але спадзяюся, ты адпачыла за гэты час. Так, ну што, трэба цяпер паглядзець, што якія ноты адпавядаюць. Значыць, блакітныя, вось гэта блакітныя першыя сімвалы былі, потым чырвоныя. Чырвоныя і жоўтыя, і апошняя гэта фіолетавая. Яблыкі гэта штрудель. Ой, як смачна будзе. Слухай, мне ж на самой есці захацелася. Гэта мусіць быць нешта класнае. Штрудель гэта круто. Трэба мне неяк зрабіць штрудель. Так, ну што, паспрабую сыграць. Блакітны, блакітны, чырвоны, жоўты, фіолетавы. А я не ведаю, у якім парадку гэта граць. Ну, я сыграла ў тым парадку, як сустракаюцца кнігі. Ну ладно. І гэта, здаецца, тыя ж самыя 5 нот, якія... Не тыя ж самыя, таму што... Таму што іх тут 6, а я знайшла толькі 5. Тут чырвоны, жоўты і 2 блакітны. А можа сыграць яе? То бок... Жоўты, фіолетавы, жоўтая, фіолетавая, блакітная, чырвоная, блакітная, фіолетавая. А, ну гэта ж тая самая мелодыя, так. Так. Жоўтая, фіолетавая, блакітная, чырвоная, блакітная, фіолетавая, а нічога не адбываецца. І
І для чогось ж я знайшла тыя штукі для дешифровки. Куди ж мне теперь идти? А может мне треба вернуться вышэй, подняться там на лифте? Ну, спроба не поробіць. Я только спадзяюся, что не скинется моя разгадка. Не, тут же нічого нема. Акрамя вось гэтага жетона, які тут быў. Ладно. Мабыць, пошукаць рашэнне туды. Так. Як адкрыць гэтую... Як адчыніць белыя дзверы? Ладно, не только там есть разгадки. Мабыць, ну, я тут нешта конкретно затупила. У меня же есть гэтыя часткі для дешифровки. Только я не ведаю ни у якой кнізе. Все. Яна, конечно, не пишет, что она здолела ей адчыніць, іх адчыніць гэтыя дзверы, але ж яна яшчэ не здолела іх адчыніць. Слухайте, а мабыць, у меня не запагавалася, і як бы яна ўжо лічыцца, што Клеф адчыніла дзверы, а яна на самом деле яшчэ... у меня скінуўся прагрэс. Ну ладно. Так, тады, напэўна, на сёння будзе ўсё. Я тады пашукаю спосаб... Я тады, мабыць, пашукаю спосаб адчыніць гэтыя дзверы, таму што пакуль што ў мяне аніводнай ідэі няма, што трэба для гэтага зрабіць. Ну вось сапраўды складаныя загадкі пайшлі. Тады, напэўна, на сёння ўсё. Вялікі дзякуй, што завіталі. Мне было вельмі прыемна вас бачыць. Дзякуй, што паглядзелі, як я збіраюся з гэтымі загадкамі. Загадкі сапраўды таго вартыя. Яны реально вельмі класныя. Хаця, ну, яны класныя, таму што складаныя, вось, реально. Вось. Ну, тады да новых сустрэч. Спадзяюся, ў наступны раз я прыйду ўжо з рашэннем загадкі. Ажно цікава, як гэта можна знайсці. А тады на сёння ўсё. Рыск, вітаначкі таксама. Радая была бачыць. Дзякуй, што завіталі на стрым. І тады да новых сустрэч і да бачэння. Дзякуй усім.